Брэст заўсёды быў месцам сустрэчы розных культур, і гэта наўпрост адбілася на яго архітэктуры, а таксама спрыяла ўзнікненню таямніц і міфаў. Горад увесь час адчуваў уплыў розных палітычных сілаў і рэлігійных цэнтраў. Прапануем хутка і цікава разабрацца, як змянялася планіроўка старажытнага Берасця. Ядром старажытнага Берасця быў замак, ля якога сяліліся першыя гараджане. Так нараджаўся маляўнічы сярэднявечны горад з вузкімі вулачкамі і шчыльнай драўлянай забудовай, што прыводзіла да частых пажараў. У выніку нават манархі браліся за ўпарадкаванне гарадской стыхіі. У 1552 годзе вялікі пажар знішчыў цэнтр Берасця і ледзь не перакінуўся на замак. Пасля гэтага кароль Жыгімонт II Аўгуст ініцыяваў распрацоўку першага ў гісторыі Берасця і ўсёй Беларусі рэгулярнай планіроўкі горада. А рэалізаваў яго мясцовы стараста Мікалай Радзівіл Чорны. Ён абараніў замак ад агню, зрабіў прасторны рынак, а таксама парадак у горадзе і на вуліцах, раздаў пляцы, адмерыўшы належнай мерай кожнаму. Перапланіроўка закранула толькі спаленыя кварталы ў цэнтры. Каля замка заклалі вялікую рынкавую плошчу, а вуліцы выпрамілі і пашырылі. Пазней у яўрэйскім квартале паўстаў яшчэ адзін рынак, а праз двух пабудавалі новы мост. Пасля пажару 1568 года гараджане пачалі актыўна будаваць з каменю і цэглы. У выніку у Берасці з'явіліся дзясяткі мураваных храмаў і камяніц. Працяглыя войны сярэдзіны 17 стагоддзя скаланулі ўсю Рэч Паспалітую, а Берасць быў цалкам разбураны. Пазней горад адбудоўваўся без плана, а яго плошча зменшылася. Выгляд Берасця ў 1771 годзе трапна апісаў кароль Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Кожны робіць як хоча, адзін ставіць жыллё на ўсход, другі, прыпёршы свой дом да вугла першага, паварочвае фронт на поўдзень, трэці на захад або на поўнач. І так вуліц рэгулярных няма. Амаль усе дамы ўкупе, адзін на другім. Як агонь з'явіцца, пажар вялікі паўстае. Тады ж манарх загадаў распрацаваць новы праект забудовы. З рынка прыбралі лішнія пабудовы і праклалі новыя вуліцы. А крыху пазней за Мухаўцам заклалі яшчэ адну плошчу. Агонь працягваў знішчаць цэнтр Берасця і ў часы расійскай імперыі. Таму пасля пажару 1808 года імператар Александр I даручыў падрыхтоўку праекта адбудовы горада свайму галоўнаму архітэктару Уільяму Гесте, які прапанаваў падзяліць горад на вялікія кварталы і злучыць іх шырокімі вуліцамі. Аднак вайна з Напалеонам перашкодзіла рэалізацыі гэтага праекта, і ён застаўся на паперы. Ужо ў даўнія часы Берасць стаў адным з самых прагрэсіўных гарадоў Беларусі. Частыя пажары знішчалі дамы гараджан, аднак горад паўставаў з попелу, і яго адбудова станавілася дзяржаўнай справай. Не прапусціце працяг.